Раз, два, тры, каля музычныя навіны пра гурт Рэха, але найперш рубрыка па заяўках юбілеі. 60 гадоў сёлета адзначыў Іван Кірчук, беларускі музыка. У пачатку нулявых я патрапіў на яго канцэрт, як у космас патрапіў. Плакаўся я дамі, перед Богом стояй, ой, Божа, мой Божа, перед Богом стояй. Дагэтуль хацеў быць крутым рокерам, граць на электрагітары. Пасля таго, як паслухаў неверагоднага Івана Кірчука, то ўжо мае музычныя шляхі яны пайшлі ў нейкім зусім іншым накірунку. 60 гадоў адзначыў пісьменнік, гарманічны мастак Адам Глобус. Уявіце, у 90-е гады па дзяржаўным радыё круцілі ўрыўкі з яго эратычных твораў. Мая дзіцячая псіхіка была проста пад шалёным уражаннем. Некаторыя вобразы дагэтуль у галаве. А яшчэ Адам Глобус, аўтар тэкстаў легендарнага гурту «Новае неба». У 90-е гады гэта каманда моцна грымела. Там Каця Камоцкая спявала. Божа, забяры маё жыццё, выратуй знямелую айчыну. «Новае неба», паслухайце. Трэці юбілей, другі год адзначаем 500 гадоў беларускаму кнігадрукаванню. І вось ад гэтага юбілею я хацеў пераскочыць да навінаў пра гурт Рэха. Сваё музычнае лета гурт Рэха завершыў канцэртам на фестывалі беларуска-украінскім экалагічным у Пінску. Пасля гэтага фэсту мы заскочылі ў машыну і паляцелі граць на вяселле пад Мінск. 2 канцэрты ў розных кутках Беларусі. Яшчэ забіралі Лёню з Белавежскай пушчы. Дзякуй біялакацыі, дзякуй хуткаму кіроўцу. Забіраем Лёню і ляцім на канцэрт. Спазняемся. На заднім сядзенні ізба чытальня. Усё лета з намі грала таленавітая Алеся Горская. Цяпер Алеся вярнулася да вучобы, а Жэка і Віцёк, нашыя музыкі па-ранейшаму ў далёкіх краях, і на бліжэйшыя канцэрты мы рэкрутавалі Ігара з гурту «Геліус». І першы канцэрт адбудзецца 5 кастрычніка ў Нацыянальнай бібліятэцы. Нацыянальная бібліятэка замовіла гурту Рэха песню пра Францішка Скарыну. І вось зараз я спяшаюся на рэпетыцыю, там, дзе мы будзем рабіць рэп пра першадрукара. Сябры, казалі суседзі, Францішак, навошта з Полацку едзеш, стартап ненадзейны, не варта і брацца, завязвай, браце, з гэтым дзівацтвам патрэбна каму, твая родная мова патрэбна каму, друкаванае слова, не тыя часы, не тыя умовы, народ не гатовы. Рукі ў кішэні, холаў у шыю, не тыя часы, варункі не тыя, пад лавай сядзі, з крайняе хаты ні кроку без поўнай, перад аплаты не варта і брацца, не тое грамадства, марна разводзіць думак вібрацый, пляваць ці ты маеш розум і рацыю, мера асобы, манетызацыя. Скажи нам, Францішак Скарына прымае як сына у госці зямля. Скажи нам, ці праўда Францішак Скарына у родных мясцінах прарока няма. За плячима злы, як піны, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына, не скараецца Скарына, акалічнасцям жыцця. Перашэпты за плячима, а наперадзе абсяг, а наперадзе дарогі, рызыкоўныя шляхі, беларускіх словаў крокі, друкаваныя радкі. Будь як Скарына, не трэба скарацца, в апсайдзе ў мейнстріме рабі сваю працу.
як з кары